Хвала Христу, вітаю вас, поважані телеглядачі. У ефірі «Людське телебачення» з вами Ксьон Станіс Бразінський. Один відомий актер, перепрануўшыся у бездомнага, чапляўся до мінаков, просячы грошы. Толькі одна жанчына дала яму нешта паесці. Сапраўды, па цэнтральных вуліцах нашага горада таксама часта блукаюць жабракі, шукаючы грошай на ежу, аперацыю, на лекі. Праходзячы побач з такімі людзьмі, мы, як хрысціяне, не можам застацца абыякавымі. Сёння прапаную вам паразважаць над тым, як правільна дапамагаць бедным. Сустракаючы перад касцёлам ці побач супермаркетам убогую маці з дзіцём, калеку ці бяздомнага мы часта ахвяруем ім грошы, паколькі як хрысціяне павінны практыкаваць міласэрнасць да бліжняга ў патрэбе, асабліва ў час Вялікага посту. Аднак чуем таксама, што даваць грошы на вуліцы – гэта не рашэнне. Больш таго, яно нават можа паглыбіць праблему, таму што многія жабракі, на жаль, з'яўляюцца падманшчыкамі, якія хочуць выцягнуць грошы з людзей на алкаголь. Даючы ім тое, чаго просяць, мы несумненна грашым, таму што падтрымліваем залежнасць беднякоў і пэўным чынам умацоўваем іх у трыманства. Вельмі часта жабракі не намераны нічога змяняць у сваім жыцці. Не шукаюць працу, не звяртаюцца ў арганізацыі, дзе ім могуць аказаць падтрымку. І калі мы такой асобе даём у рукі грошы, то ўмацоўваем яе ў меркаванні, што знайшла месца, дзе атрымае дапамогу. А таму можна і далей весці такое жыццё. Дарагія браты і сёстры, святы Ян Марыя В'яней калісьці казаў, што ёсць такія, хто гаворыць, ён гэта змарнуе. Нашто б не выкарыстаў гэты ўбогі міласціну, адкажа гэта за гэта на судзе. А вам Бог улічыць міласціну, якую маглі ахвяраваць, але не ахвяравалі. Гэты же святы таксама піша, даючы міласціну, трэба памятаць, што не ўбогім, а Богу даём. Бядняк з'яўляецца нікім іншым, як інструментам, якім карыстаецца Пан, каб наказаць вам рабіць дабро. Якія ж мы шчаслівыя, калі ўбогія прыходзяць да нас па міласціну. Калі б не прыходзілі, мы павінны былі б іх шукаць, а не заўсёды нам ёсць на гэта час. У святле гэтых выказванняў напрошваецца простая выснова. Нягледзячы на тое, што часам у нас узнікае боязь адносна таго, ці будзе міласціна добра выкарыстана, не павінны губляць жаданне рабіць дабро. Гаворка не ідзе аб тым, каб у кожнай сітуацыі неабдумана раздаваць грошы, але заўсёды ў адносінах з жабракамі кіравацца сэрцам і цвярозым розумам. Міласціна – гэта практычны знак нашай веры і любові да Бога і бліжніх. Міласціна заключаецца ў дзяленні тым, што мы маем, у імя справядлівасці, а ў першую чаргу – у імя любові. Міласціна – гэта праяўленне міласэрнасці ў канкрэтным учынку, таму ў ёй столькі духоўнага хараства. Пра тое казаў сам Хрыстус, разам з тым удзяляючы нам выразнае ўказанне. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабой, як робяць крывадушнікі, каб людзі іх хвалілі. Яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае левая рука твая, што чыніць правіца твая, каб міласціна твая была патаемна. А твой Отец, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Чытаем у 6 раздзеле з Евангелія паводле Мацвея. Ісус павучае нас, часамі забруджаных эгаізмам, каб у час удзялення міласціны не шукалі ўласнай хвалы і вядомасці, але каб падтрымлівалі іншых у меру магчымасці, кіруючыся сапраўднай, бескарыслівай любоўю, якая заўсёды з'яўляецца дарам. Здавалася б, грашовае ахвяраванне – самы просты спосаб, каб пазбавіцца ад дакораў сумлення, што з'яўляецца, калі мы мінаем занядбанага чалавека. Думаем сабе тады, я падтрымаў бедных, я такі добры, а што з ім будзе далей – не мая справа. Аднак жа, дарагія браты і сёстры, часта такая пастава звязана з нашым эгаізмам і адсутнасцю адчувальнасці. Даванне грошай – часовая дапамога, якая ў большасці выпадкаў не вырашае ніякай праблемы.
нашмат тяжей запытать особу, что просит грошей, як хоча их потратить и чему вымушена жабровать на улице. Подказать место, где им смогут допомогчи. Таким чином мы усталевываем контакт с жабраком, оказываем ему человечую зычливость. Тады есть шанс сапраўды поуздзейнічаць, докрануться до життя іншага человека и припосприять тому, что в ім нечто изменится. Формы допомоги не повинны быть выратованием. Даем жабарку штосьці, каб протрымался даже до завтрашнего дня. Добра так само спробовать указать пэўныя магчымасці, перспективу, дзеянні, пераконваць, что трэба спробовать пачаць на ново, не сдаваться, бо жыццё варта этого. Такая постава, напэўна, патрабуе часу, адданасці і прысвячэння, каштоўнасці, якія цяжэй за ўсё нам ахвяраваць. У сваю чаргу, кіданне дробных грошай для заспакаення сумлення не каштуе нам шмат. Міласціна часамі атаясамліваецца ў нас з матэрыяльнай падтрымкай. Самая частая форма дапамогі – гэта грашовае ахвяраванне. Сваёй капейкай мы можам падзяліцца, напрыклад, падчас збору, якія праводзяцца ў касцёлах, на месцах працы ці ў мясцовай супольнасці. Дарагія браты і сёстры, мы павінны паступаць так, каб наша дапамога не ўмацоўвала паталагічны стан, але на самай справе трапляла туды, дзе яна патрэбна. Замест падтрымкі жабракоў на вуліцы можна знайсці такіх людзей, якім бы здолелі спадарожнічаць у пераадоленні іх беднасці. Варта агледзіцца навокал, каб заўважыць асобу ці сям'ю, якой неабходна дапамога. Пазнаць, даведацца аб яе патрэбах. Тады наша дапамога не знікне ў пустую. Будзем адчуваць адказнасць за канкрэтных бедных людзей, якім неабходная падтрымка. Нашае прысвячэнне можа выражацца таксама праз валанцёрства, дастасаванае да сваіх магчымасцей. Такая паслуга, рэалізаваная на карысць канкрэтным патрабуючым асобам, не ананімная. Магчыма, яна не будзе скіравана непасрэдна чалавеку, які жабруе на вуліцы, але стане адной з частак, якую кожны ўкладвае ў справу любові касцёла. Можна таксама аказваць міласэрнасць праз фінансавую падтрымку разнастайных шматлікіх арганізацый ці фондаў, якія аказваюць дапамогу грамадзян. Іх вельмі шмат. Можам выбраць тую, якой больш давяраем і дзейнасць, якой нам блізка. Дарагія браты і сёстры, самае галоўнае, каб нашае сэрца заўсёды было адкрытае на патрэбы іншых людзей. Спатыкаючы на вуліцы чалавека бяздомнага, хворага, беднага, павінны заўсёды прысвяціць яму свой час. А Пан Бог праз дзеянне Духа Святога падкажа, як найлепей нам дапамагчы ў дадзенай сітуацыі. Дзякуюся ім за ўвагу. Да новых спатканняў з Богам.